Вітаю ўсіх, гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы размаўляем пра спадчыну з людзьмі, якія так ці інакш звязаныя з гэтай справай. Сёння выходзіць 69-й эпізод падкаста. І пагаворым мы пра тэму, якая застаецца часта па-за ўвагаю. Сядзібы ці палац мы паглядзелі, але ж яны стаяць побач са старымі паркамі, альбо з парэшткамі гэтых былых паркаў і саду. Карацей, гаворка ў нас пойдзе пра сядзібныя паркі, а госця эпізода будзе ландшафтны дызайнер Яна Марчук. У размове Яна падзеліцца ўласным бачаннем на старыя сядзібныя паркі. Распавядзе, як яны ствараліся і даглядаліся, колькі іх засталося ў нас увогуле і што мы можам з імі рабіць. А яшчэ падчас размовы сам уласна распавяду, чаму хацелася ўзняць гэтую тэму і чаму яна менавіта зараз вельмі важная. Перад тым, як пачаць, нагадаю, што ваша падтрымка матывуе і дае магчымасць працягваць дзейнасць праекта. Усе спасылкі, як падтрымаць праект Вандра, будуць у апісанні. Ну а мы будзем пачынаць. Таму сядайце больш зручна і вандруем! Паводле даследчыкаў, першыя сады маёнткаў, сядзібныя сады, з'явіліся ў канцы 14 стагоддзя. І у асноўным іх функцыя была менавіта утылітарная. То бок гэта менавіта сад пладовы для вырошчвання ежы, нейкіх пладоў, фруктаў, гародніны на перапрацоўку або на непасрэдны спажытак. Але вось дэкаратыўныя сады першыя даследчыкі датуюць 16 стагоддзям. Параўнальна нядаўна з'явілася так. І далей ужо дэкаратыўныя сады, это такая, дэкаратыўная, это не зусім дакладная назва гэтага аб'екта, як парк ці сад, таму што ён нёс на сабе не толькі функцыю прыгажосці, але яшчэ і найперш нават гэта ідэі, філасофія, гэта пагляд людзей на тое, што ёсць прыгожым, дасканалым. Гэта пэўная, такая пачуццёвасць чалавечая, як людзі ўспрымалі прыроду, як яны яе, які досвед яны перажывалі, знаходзячыся ў ёй, і як яны яе карысталі таксама, акрамя таго, што гэта вырошчванне, забяспечванне сябе спажыткам, ежай, гэта яшчэ і калекцыя раслін, экзотаў, селекцыя, інтрадукцыя, нейкія навуковыя эксперыменты. І вось да вашага пытання, як глядзець на парк, на сад, я цалкам разумею гэта пытанне, яно вельмі слушнае. І вось калі, напрыклад, ты прыязджаеш паглядзець гістарычную сядзібу, то на што глядзець? І я думаю, што гэты адказ будзе ў нашай размове раскрывацца пакрысе, і ў канцы, я думаю, што я змагу рэзюмаваць, якім чынам вось можна ўспрымаць, і слухачам будзе зразумела больш, што такое гістарычны парк і, уласна, асобна нашы беларускія паркі ва ўсёй сваёй разнастайнасці. І, адпаведна, разумець, што ж гэта за такія аб'екты феномен. Вы кажаце пра 16 стагоддзе, што, плюс-мінус гэта можна пачаць, разважаць такім чынам, што гэта пачатак, калі там парк нёс, умоўна кажучы, дэкаратыўную функцыю, то бок дэкаратыўна-філасофскую, так мовіць. І фактычна, 16 стагоддзе, мы жывем у 21 стагоддзе. Калі палічыць, што развіццё паркаў было да 20 стагоддзя, палічыць так, то гэта 4 стагоддзя яны развіваліся. І здаецца, што за гэтыя 4 стагоддзя развіцця парк сам як з'ява, ён мог распаўсюдзіцца такім чынам, што парк гэта мог стаць як нейкі такі базавы мінімум для кожнай сядзібы маёнтка. То бок ты не надта і шляхціч, калі ў цябе пры сядзібе няма парку. І тут пытанне, наколькі гэта ўвогуле адпавядае рэчаіснасці? Гэта базавы мінімум ці некая раскоша, максімум? Гэта базавы мінімум, адназначна. Так, сапраўды, парк з'яўляўся атрыбутам сядзібы, нават самай сціплай шляхецкай сядзібы парк павінны быў быць. Нават калі гэта парк толькі ў выглядзе алей, і уявіце такія прастакутнікі ці квадраты, па краях якіх высаджаныя, па баках якіх высаджаны алеі, а ўнутры гэтых квадратаў, прастакутнікаў пладовы сад. І гэта ўсё адно парк, і ўсё адно, як такі статусны аб'ект шляхта стварала сабе. Канешне, памер і выкшталцонасць, гэта сэнсавая нагрузка парка, эстэтычная распрацаванасць парка залежала ад таго, колькі грошаў у гэтых людзей.
І плошча, канешне, таксама. Колькі тэрыторыі было ў гэтых людзей. Вось, напрыклад, крануцца трэба гісторыі шляхты. Самы такі бум будаўніцтва палацаў прыйшоўся на другую чвэрць 18 стагоддзя. І ў той час 12% беларусаў лічыліся шляхціцамі. І, канешне, гэта не былі усе вельмі багатыя людзі. Былі магнаты, сапраўды, это як радзівілы, сапегі, якія валодалі вялізнымі тэрыторыямі, але большая частка шляхціцаў гэта былі там сярэдняй рукі ці дастаткова небагатыя людзі, якія не маглі сабе дазволіць, па-першае, разбіць на тэрыторыі толькі дэкаратыўны парк ці сад, то бок у іх быў свая сядзіба, так, дом, у якім яны жылі, у іх была пэўная там некалькі гектар тэрыторыі, і яны лагічна і практычна займалі яе культурамі, якія выкарыстоўвалі для ежы альбо для перапрацоўкі на продаж. Аднак, і такім чынам вось ствараліся эканамічныя сады, так званыя, як некаторыя называюць іх, як у бабоўні, напрыклад, дзе вялізныя тэрыторыі былі заняты пладовымі садамі. І калі ж у шляхціцаў, магнатаў тых же самых было шмат грошаў, яны маглі запрасіць і замежных садовых, як мы іх зараз называем, ландшафтных дызайнераў. Гэты тэрмін дастаткова новы, тады яны называліся альбо садоўнікі, гэта не ў сучасным сэнсе, а тады гэта людзі, якія праектавалі сады, так называліся, ці ландшафтныя садоўнікі яны ж называліся. Напрыклад, вось вядома, што ў пачатку 20 стагоддзя англійскі садоўнік быў запрошаны палепшыць парк у Нясвіжы. Палепшыць парк, двукосі, то бок змяніць нешта, перапланаваць па-новаму. Таксама вядомы польскі садовы архітэктар Валерыян Кроненберг праектаваў парк Высокае патоцкіх сапегаў. Это было ў канцы 19 стагоддзя. Але калі, канешне, не было, канешне, такім людзям трэба было шмат плаціць. І калі не было чым, то паркі ствараліся часам і самімі гаспадарамі. І часта, дарэчы, жонкі, менавіта гаспадыні сядзібаў уцягваліся ў гэты працэс і выкарыстоўвалі свой густ, самавыражаліся праз гэта. І, напрыклад, ёсць вядомая асоба ў гісторыі Ізабела Чартарыйская. Яна, праўда, жыла ў Пулавах у Польшы, але род Чартарыйскіх жыў на тэрыторыі сучаснай Беларусі, валодаў маёнткамі, ён быў такі дастаткова багаты. Яна агулам кнігу напісала, якая называецца «Розныя думкі пра спосабы стварэння садоў» у самым пачатку 19 стагоддзя. Яна камунікавала з рознымі ўжо так прафесійнымі, скажем так, садовымі архітэктарамі і сама вось яшчэ разважала пра гэта і пакінула пасля сябе такую яшчэ цікавую спадчыну. Я запытаюся вось сучаснай лексікай. Вы кажаце, там, што гаспадыні, не ведаю, там часта ці там звычайна яны маглі займацца гэтай справай, там планаваннем сада, калі няма грошай, каб запрасіць кагосьці з замежжа. Адкуль бралі рэферэнсы на ўсё гэта? Прост з галавы фантазіі, ці можна было там з'ездзіць у камандзіровачку ў Нясвіж ды паглядзець, а што ж там яны нарабілі, ды нешта, на што маем грошы, то і зробім. Канешне, працэсы такой перадачы ідэй і натхнення, яны тады былі такімі ж, як і цяпер. Мы і цяпер глядзім, як у суседа. І, напрыклад, зараз там таксама, я калі раблю прыватныя надзелы, то часта я чую запыт у гаспадароў, што вось мяне там у сябра ці у суседа нешта цікавае, я хачу такое ж самае ці падобнае там зрабіць, калі ласка. Таксама все, в прынцыпе, тое ж самае па-чалавечы. Так, сапраўды ездзілі адзін да аднаго ў госці, глядзелі на больш заможных суседзяў там ці нейкіх заканадаўцаў мод. У нас гэта, канешне, былі гэты магнацкія роды, якія чаму яны былі вось такімі трендсетарамі, скажем так, таму што яны мелі магчымасць шырока вандраваць, вучыцца ў Еўропе. І наша сядзібная культура і садоў-паркавая культура, яна развівалася ў кантэксце еўрапейскай культуры. І нашыя сады і паркі зазналі ўсе вось гэтыя змяненні ў стылях, такія ж самыя змяненні, як былі і ў Еўропе. І прыходзілі яны да нас крышачку са спазненнем, аднак, в прынцыпе, яны даволі сінхронна развіваліся. Таксама тыя ж самыя радзівілы, яны ж перабудоўвалі свае маёнткі пастаянна. Са зменай моды, са зменай трендаў яны перабудоўвалі нават вельмі радыкальна. Тая ж самая Альба пад Нясвіжам, яна пачыналася.
яшчэ ў 16 стагоддзі як італьянскі сад. Пасля яна зазнала ўсе змяненні, якія зазнавалі еўрапейскія сады. Проста таму, што гэта было... Ну, людзі хацелі заставацца ў кантэксце, яны хацелі заставацца актуальнымі. І таксама навізна уласціва людзям хацець нечага новага, змяненняў, свежага. І таму бывала таксама часам, што спадкаемцы сядзібаў, атрымаўшы ў спадчыну ад сваіх бацькоў, перабудоўвалі яе як бы абнаўляючы, актуалізуючы у сваю сучаснасць. А вось калі звяртацца да тых, хто будаваў сады, узгадаліся замежныя людзі, прафесійныя замежныя ландшафтныя дызайнеры таго часу, узгадаліся тая частка, назовем яе дробнай шляхты, якая не мела грошай, каб запрасіць замежнага чалавека, і яны там сваімі рукамі нешта рабілі. А ці з'явілася ўвогуле ландшафтныя дызайнеры там у тыя гады, там 19-18 стагоддзе, сярод беларусаў? То бок радзівілы паглядзелі, што, напрыклад, каштуе гэта зашмат, каб прывозіць каго-небудзь там з Італіі. Яны вырашылі, каб некага Мікіту Поўха з мястэчка Лахвы адправіць у стажыроўку у Італію, каб ён там навучыўся і прыехаў ды рабіў нам сады, ды мы ему плацілі ў 5 разоў менш. Выглядае, конечно, все лагічна. Мне невядомыя такія імёны, такога я не ведаю. І не памятаю, што дзесьці пра гэта чытала. Можа, яно так і было, і верагодна, што сапраўды гэта выглядае как-то лагічна, практычна адправіць кагосьці навучыцца. У нас, канешне ж, былі свае беларускія архітэктары, якія праектавалі сядзібы. І таксама часцяком архітэктары закладалі сады. То бок, менавіта тых, што будынкамі займаўся, яны яшчэ і закладалі сады. Але ж такіх імёнаў менавіта садовых дызайнераў беларускага паходжання мне невядома. Садоўнікі, так, вось імёны Нясвіжскага парку, так, там сялян узялі людзей і навучылі іх, яны даглядалі за садамі. Гэта калі казаць пра там больш буйныя магнацкія рады, якія там займелі сябе садоўнікаў, а дробная шляхта, яна сваімі рукамі нешта даглядала? Ведаеце, была такая, так, была самая небагатая шляхта, яны былі фактычна ўзроўню заможных сялян, яны нярэдка працавалі самі на зямлі, такое было. Яшчэ варыянт, это такая самая небагатая шляхта, яшчэ былі варыянты, калі найміты, наймалі нейкіх дапаможнікаў на працу у сезоннай працы, калі іх было зашмат, на непастаяннае на служэнне. Таму так, вось такім чынам даглядалі. Яна, вы узгадалі словы барочныя, эклектычныя, англійскія, французскія. Я крышачку забегаючы наперад хачу запытацца, беларускі сад ён быў? Ёсць? Ці будзе, можа? Гэта вельмі цікавае пытанне. Я думаю, што яго варта не асобнай размовы і не адной. І не нас з вамі дваіх, а я думаю, што размова шмат якіх беларусаў з рознай адукацыі, кваліфікацыі, паглядамі. Такі пошук беларускага саду я больш бачу як працэс, які вельмі важны працэс. Гэта пошук ідэнтычнасці чалавека, які адбываецца на працягу, можа, на працягу ўсяго жыцця. Так і беларускі сад, і большая каштоўнасць хутчэй у працэсе пошуку. Што ж такое беларускі сад? Таму што менавіта ў гэтым працэсе можна спазнаць свае асаблівасці, каштоўнасці, пагляды, сваю нейкую адметнасць, адрознасць ад суседзяў, а адначасна і падобнасць, сувязі, нейкія такія гістарычныя і сучасныя. А калі глядзець у гістарычны кантэкст, ці можна там пабачыць нешта, што некалькі прыкладаў, ці ўвогуле некую тэндэнцыю, якую можна назваць, што вось гэта, мабыць, нейкі базіс фарміравання гэтага беларускага саду? Так, канешне, у нас свае адметнасці былі, і я іх бачу галоўным чынам у адметнасці нашай беларускай прыроды і краявіду. Што парк, сад — гэта стварэнне, твор двух сілаў. Першая — это сіла прыроды, яе законы, прынцыпы, адметнасць, характар. І другая — это сіла чалавека, яго творчасць, яго патрэбы, характар, нават стэрэатыпы, густы. Таму тут, калі мы кажам пра адметнасць беларускіх сядзібных садоў, паркаў, то
Я, па-першае, бы звярталася да асаблівасцяў нашага краявіду, і гэта рэльеф, найперш, паверхня зямлі. Яна ў нас збольшага хвалістая і плоская. У нас няма драматычных перападаў, як у Італіі, напрыклад. У нас вада збольшага спакойная і ціхая. Гэта азёры разлеглыя, і гэта рэкі, якія не гучныя, не такія імклівыя. І агулам у нас, вось я ўжо закранула ваду, это другі складнік адметнасці, на мой погляд. У нас шмат вады. І, канешне, гэта ўсё выкарыстоўвалася уладальнікамі сядзібаў, яны шукалі сабе прыгожыя месцы. Таксама любілі будаваць, напрыклад, сядзібы на высокіх берагах рэк. Напрыклад, ёсць сядзіба ў Суткаве, гэта зусім невялікая сядзіба ў Лоеўскім раёне над Дняпром. І планіроўка там дастаткова простая. Аднак высокі бераг Дняпра, скажем, нясе ў сябе вельмі такую вось эмацыйную, моцную нагрузку. Таксама і вось на днях толькі была ў сядзібе ў Обсе, яна на беразе возера. Обс, это Браслаўскі раён. І таксама там вось сыход па тэрасах да берага вялікага возера таксама нясе такую разнастайнасць уражанняў, тому што, канешне, вада з яе адлюстраваннем неба, закатаў, усходаў, і гэта вельмі такі эмацыйны элемент. Мне здаецца, што калі казаць пра водныя гэтыя рэсурсы, што асабліва гэта уласціва заможным магнацкім родам, што калі у цябе ёсць сядзіба, а побач, зусім побач няма вось гэтых водных рэсурсаў, то адтуль і з'яўляліся розныя там штучныя пруды, каскады гэтых прудоў. Так, вы вельмі правільна адзначылі, што калі не было побач вадаёма, яго рабілі штучна, і яго, калі былі грошы, то яго яшчэ рабілі эту всю сістэму прыгожай, развітай і аб'ёмістай. І яшчэ, канешне, спалучалі сажалкі для прыгажосці з сажалкамі для развядзення рыбы. То бок, гэта часта засялялі іх рыбай, і акрамя таго, што яны былі як паркавы дэкаратыўны элемент, так яшчэ яны і забяспечвалі ежай гаспадароў. Яна, хацеў бы запытацца, а вось калі казаць там пра розныя віды садоў і паркаў, і, як ужо там зазначалі, там англійскія, французскія, і там па сваіх стылях, там барочныя, там міксаваныя нейкія па стылях, ці заўсёды ўвогуле была гэтая канцэпцыя? Альбо гэта ўвогуле такая уласцівасць заможнасці? Калі ты заможны, то ты можаш укласці туды некую філасофію, ідэю. А калі ты без грашэй, то ты наўпрост робіш так, як ёсць, і пераступаючы праз вось гэтую канцэпцыю, не да гэтага зараз. Тут не зусім так. Філасофскую нагрузку неслі ў сабе асобныя элементы парка. І можна было, напрыклад, пабудаваць ратонду, круглую альтанку. І яна ўжо прыносіла за сабою гэтую ідэі, якія укладаліся ў неакласічныя канцэпты. Ідэі асветніцтва, дасканаласці, разумнасці, рацыянальнасці. І агулам таксама пазней, калі людзі пачалі больш звяртаць увагу на пачуццёвасць, чым на рацыянальнасць, з'явіліся рамантычныя сады, так званыя. Яны таксама, гэты стыль распаўсюджваўся і на малыя паркі таксама, на некалькі гектар, напрыклад. І, канешне, там можна было, менш тэрыторыі разгарнуцца, скажем так, да? Менш напоўненасць малымі архітэктурнымі формамі. Аднак людзі ўсё адно імкнуліся будаваць актуальна і перабудоўваць. І, канешне, кожны там па сваіх магчымасцях, колькі дазвалялі, колькі было свабоднай тэрыторыі проста дзеля прыгажосці. Я сам увогуле з Пінска, і непадалёк у нас ёсць вёска Парэчча, дзе скірмунты жылі. І там ёсць парк. І калі не ведаць, што там ёсць парк, то можна падумаць, што гэта наўпрост узлесак каля вёскі Парэчча. Вось, чым не натуралістычны стыль, натуралізм у паркавым ландшафце. І ад гэтага якраз такі і быццам бы ёсць, на мой погляд, праблема, што не заўсёды ты зразумееш, што ёсць парк, а што ёсць
дрэвы, якія растуць у некай там геаметрыі, у некай заканамернасці. Я вось хацеў запытацца наконт сучаснага стана паркаў і вось як мы ўвогуле да гэтага прыйшлі. У які час мы ўвогуле пачалі іх губляць? У які час мы пачалі страчваць нейкі кантроль над імі? Калі змяніліся прыярытэты? Ці гэта не пытанне прыярытэтаў, а выключна гісторыя лёсу, што 20 стагоддзя гэта не той час, калі патрэбна было ўвогуле думаць пра прыгажосць? Калі мы пачалі іх губляць? Вось, я што хацела закрануць. Я думаю, што тут добрае месца гэта зрабіць. У нашай краіне сярод рэстаўратараў, гісторыкаў і, назовем іх, дбаўцаў пра спадчыну, это тых, хто, напрыклад, выкупае маёнткі і аднаўляе, яшчэ пакуль вельмі распаўсюджана такая ідэя аднаўлення былой велічы. І часам гэта вядзенне да вельмі карэктных і граматных у сучаснай рэстаўрацыйнай навуцы рашэнняў, калі аднаўляюць, імкнуцца аднавіць аб'ект у нейкай суцэльнасці на пэўны нейкі перыяд. І, як водзіцца, выбіраюць перыяд найбольшага багацця гаспадароў, найбольшага багацця гэтага аб'екта. І часам робяць гэта нават не маючы дастатковых для гэтага гістарычных сведчанняў, што з'яўляецца памылкай. Памылкай рэстаўрацыі, таму што калі ты аднаўляеш нешта, не маючы дастатковых гістарычных сведчанняў, гэта называецца не рэстаўрацыяй, а стылізацыяй альбо рэканструкцыяй, гіпатэтычнай рэканструкцыяй. Але гэта не рэстаўрацыя, і нельга выдаваць гэты аб'ект за такі чыста гістарычны, казаць, вось як яно было тады. На жаль, гэтую веліч і дадаюць, то бок нешта, скажам, робяць лепш, чым было, скажам так. І мяне засмучае, што гэтая ідэя аднаўлення велічы яшчэ дагэтуль распаўсюджана. І я не лічу, што спадчына гэта абавязкова нешта велічнае. І у выпадку з маёнткамі, напрыклад, сядзібамі, у канцы 18-го, пачатку 19 стагоддзя, азначаюць даследчыкі, магнаты, вялікая такая багатая шляхта пачала сваю зямлю здаваць у арэнду менш заможнай шляхце. І тады яшчэ больш з'явілася гэтых маёнткаў, нашмат больш, чым было да гэтага. Гэта былі небагатыя сядзібы, гэта не была такая веліч, маніфестацыя ўлады і моцы гаспадароў. Але яны цалкам былі прадуктам з гэтай высокай культуры, з ідэямі і філасофскай, эстэтычнай вартасці, як і багатыя сядзібы. І калі мы пачалі гэта страчваць фізычна, калі пачаўся гэты працэс, гэта, канешне, першы крок, гэта рэвалюцыя, таму што, уласна, гэта была падзея, калі клас людзей, які гэты сядзібы будаваў і валодаў імі, быў проста, быў ворагам, стаўся раптам не то, што пад пагрозай вынішчэння, ён вынішчаўся мэтанакіравана. І шмат якія гаспадары сядзібаў з'ехалі ў Еўропу, у бяспечнае месца ці Амерыку і кінулі свае сядзібы. І з прыходам да ўлады саветаў гэтыя сядзібы злосна разбураліся як сімвалы прыгнятаючага класа. Зазвычай даставалася найперш палацам. Таму што яны, уласна, як вы кажаце, прыцягваюць увагу людзей першую чаргу. Яны будаваліся як маніфестацыі ўлады, так? Мы з вамі ўжо пра гэта абмяркоўвалі. Таму лагічна, што яны першыя падпадалі пад знішчэнне. На паркі не звярталі так шмат увагі, бо, дрэвы і дрэва. Што тут? Прырода, в прынцыпе, да прыроды добра ставіліся. І часцяком у нас такая сітуацыя утваралася, што ў сядзібе палац не захаваўся, але парк захаваўся. Это астатні след, астатні элемент гэтай сядзібы. І таксама, дарэчы, цікава з рэстаўрацыйнага пункту гледжання, у шырокім сэнсе рэстаўрацыя, зараз скажу. Цікавая задача, што з імі рабіць. Яшчэ асобная тэма да абмеркавання са спецыялістамі, архітэктарамі, гісторыкамі, рэстаўратарамі, што з такой нашай спадчыны рабіць. Бо як я згадала, у нас налічвалі ажно 8 000 маёнткаў. І з іх захаваліся, як іх назваў даследчык, 1200, то бок можна меркаваць, што астатнія гэта дзесьці там яшчэ сляды паркаў, нейкія рэшткі яшчэ ёсць, толькі паркаў. А пасля рэвалюцыі у нас яшчэ адзін за адным такія
катастрафічнай падзеі. Першая сусветная вайна, пасля міжваенны час, як для ўсходняй Беларусі, так і для заходняй Беларусі. Гэта былі для сядзібаў гэта былі не вельмі простыя часы. Усходнія, зразумела, там былі саветы, яны далей працягвалі вайну супраць пануючага раней прыгнятаючага класа. У заходняй Беларусі больш сядзібаў захавалася, канешне, Гарадзенска-Берасцейскай вобласці, бо польская ўлада ставілася да іх. Не варожа, канешне ж, аднак яна прымушала, стварала такія эканамічныя ўмовы, гэта не было прымусам дыктатарскім прям, але яна эканамічна стварала такія ўмовы, што небагатая, адносна небагатая шляхта не магла сабе дазволіць далей трымаць сядзібу. Яны былі вымушаны прадаваць яе дзяржаве, землі раздзяляць і, напрыклад, там здаваць у арэнду сялянам, як тое было ў Опсе той же самай. Будынак у 30-х гадах гаспадар Фелікс Плятэр вымушаны быў прадаць браслаўскаму сейміку, які зрабіў там сельскагаспадарчую школу. Землі былі распарцэляваны, то бок раздзелены на часткі і таксама перададзеныя ў арэнду. Польская дзяржава не нішчыла, хаця бы, але ж яна, скажам, забірала у гаспадароў іхнюю маёмасць, нацыяналізавала, скажам так. З-за таго, што ў нас вось у Гарадзенска-Берасцейскай вобласці быў польскі час да Другой сусветнай вайны, то там захавалася больш маёнткаў. За гэты час у Савету было менш часу іх панішчыць, аднак далей Другая сусветная вайна, якая была яшчэ больш разбуральная, чым першая. Там было больш тэхнікі, канешне, разбуральнай, зброі і агулам вельмі шмат вядома фактаў, калі нямецкая армія вывозіла лес, вывозіла таксама паркі, высякала. І гэта ў Першую сусветную вайну таксама здаралася. І цэлая ж сетка вузкакалейнай чыгункі пабудавана ў Першую сусветную, па якой у тым ліку драўніна вывозілася. І пасля таго, як скончылася Другая сусветная вайна, заходняя Беларусь ужо была тады прыдалучаная і ўвайшла ў склад Савецкага Саюзу, то далей настаў час занядбанасці. Будынкі, якія выжылі да гэтага часу і былі больш-менш яшчэ функцыянальным стане, дастасоўвалі да іншых функцый. Размяшчалі санаторыі, дзіцячыя дамы, рабілі шпіталі, дыспансеры, там, напрыклад. Гэта было шырока распаўсюджана. Аднак у гэты час не фінансавалі патрэбнае падтрыманне гэтых будынкаў, а патрабавалі яны нямала. То бок так, там рабілі рамонты, ніякіх там, конечно, пра рэстаўрацыю не вялося гаворкі, там проста рабілі прыдатную прастору для функцыянавання нейкай там дзіцячай дома, садку і чаго бы там не зрабілі. І на паркі не звярталі ўвагі, канешне. Там часцяком нейкія новыя пасадкі з'яўляліся, але гэта былі ўжо сучасныя пасадкі, савецкія, тых густах, разуменнях і грашах, якія тады мелі. Таму і дагэтуль у нас, на жаль, вельмі шмат занядбаных сядзібаў і балюча на іх глядзець, насамрэч, калі няма вокнаў, даху і ты бачыш гэтую былую веліч, былы такі будынак, які збудаваны быў дыхтоўна, з прадуманасцю, з густам, парк, які быў калісьці прыгожым і прадуманым таксама, і гэта ўсё проста вельмі хутка разбураецца. Дагэтуль этот працэс страчвання, ён працягваецца, на жаль. Добра вельмі, што ёсць дзяржаўныя праграмы, якія накіраваныя на аднаўленне і вядуцца рэстаўрацыйныя працы. І гэта дужа крута, цудоўна. На жаль, іх не так. Яны не такога маштабу, які хацелася. І прыватныя вілзы, канешне, набываюць. І гэта таксама дужа добра, што набываюць і аднаўляюць. Аднак, канешне, у нас яшчэ шмат чаго проста разбураецца. А вось калі казаць пра цяперашнюю сучасную тэрыторыю Беларусі і больш-менш такія нядаўнія часы, наколькі ўвогуле вядома пра некае гістарычнае аднаўленне той паркавай спадчыны, якая была? Бо мне, я адразу адкажу, што я ўзгадваю. Я ўзгадваю адразу Нясвіж, Мір, чамусьці яшчэ Гомель, Палац Паскевічаў, бо гэта ў межах горада і быццам бы так ці інакш гэта патрабуе некага дагляду. І вось чамусьці больш мне так не ўзгадваецца догляд гэтых паркаў пры былых сядзібах палацу. Мабыць, у вас ёсць нейкі большае бачанне, проста што вы больш у гэтай тэме прафесіянальна. Па-першае, пазначу, што я зараз не зусім прям прафесійна ў гэтай тэме, то бок гэта не мой асноўны занятак, якім я зарабляю, на жаль.
Я зараз больш зарабляю дызайнам краявіду, а рэстаўрацыйныя замовы гэта мне такія рэдкія, адзінкавыя. Ну, гэта звязана, канешне, збольшага з тым, што проста няма попыту на рэстаўрацыю паркаў. Гэта вельмі дорага. Ну і дзяржаўнае фінансаванне, яно накіраванае зараз больш на аднаўленне архітэктуры. Ты ж самы Жылічы, напрыклад, шыкоўна адноўлены палац з інтэр'ерамі, там, канешне, вельмі добра, што яго аднавілі, і цяпер ёсць яшчэ і такі яшчэ аб'ект. Але што тычыцца парка, мне невядома, што там адбываецца, ці распрацаваны праект аднаўлення парка. Невядома, можа, і так і ёсць. Аднак мы проста бачым, што на архітэктуру выдзяляецца сапраўды вельмі шмат грошаў, у той час як паркі адсоўваюцца на другі, трэці, там, пяты план. У мяне ёсць меркаванне, чаму так, таму што будынкі, яны больш рэнтабельныя. Будынкі можна здаваць у арэнду, можна праводзіць мерапрыемствы, рабіць гатэль там, які будзе вельмі прыбытковым. Часта, дарэчы, сучаснае выкарыстанне сядзібаў пад гатэльныя комплексы. Ну і, скажам, з бізнес-мысленню гэта зразумела. Ты ўкладаеш грошы, за які ты потым атрымаеш прыбытак, вернеш сабе і разам яшчэ з плюсам. А ў парк незразумела, навошта столькі ўкладаць, бо ён патрабуе рэсурсаў для аднаўлення на ўзроўні архітэктуры. Гэта трэба комплексна навуковыя даследаванні рабіць, гэта значыць, трэба даследаваць замежныя архівы, гэта час і грошы. Таксама гэта натурныя даследаванні, гэта часцяком і па-харошаму патрэбная археалогія, якую у нас не робяць, на жаль, амаль што ў парках, толькі ў самых-самых каштоўных аб'ектах, мабыць, як Мірні, Свіш, аплочваюць і праводзяць археалагічныя даследаванні. А, напрыклад, для вызначэння гістарычнай планіровачнай структуры, калі вельмі мала планаў, апісанняў, то археалогія застаецца адзіным спосабам вызначыць, дзе ж там пракладаліся дарожкі, з якога яны былі, напрыклад, матэрыялу, ці, напрыклад, дакладнае размяшчэнне альтанкі вызначыць. І таксама, акрамя комплексных навуковых даследаванняў, праектныя працы па парку і таксама, канешне ж, рэалізацыя гэтага праекта вельмі шмат грошаў каштуе, пасадачны матэрыял, догляд за старымі дрэвамі, іх лікаванне, іх абрэзка, а гэта таксама спецыялісты адмыслова навучаны маюць рабіць. Так, арбарысты так званыя. Гэта людзі, якія навучаныя працаваць са старымі дрэвамі, якія ведаюць, як правільна іх абрэзаць, каб не забіць дрэва, наадварот, працягнуць ім жыццё. Як іх лікаваць, апрацоўваць ці не апрацоўваць, падкормліваць ці не падкормліваць. Гэта, асобная сфера, і ў заходніх краінах яна дастаткова добра развіта. Там ёсць спецыялісты менавіта, якія займаюцца старымі дрэвамі. У нас пакуль гэта ў зачаткавым стане, пакуль што. Сапраўды парк, як і раней, патрабуе вельмі вялікіх грашовых укладанняў, якое вельмі складана кампенсаваць, так? І, напэўна, зараз парк застаецца такім таксама статусным аб'ектам, таму што калі ён у цябе ёсць, значыць, цябе шмат грошаў, ты можаш сабе дазволіць. Але з іншага боку, у нашай сучаснасці, дзякуй Богу, дзякуй лёсу, ёсць магчымасці, як выкарыстаць парк для таго, каб яшчэ і ён прыносіў нейкі заробак і прыбытак. Гэта таксама асобная тэма. Мы шчаслівыя, таму што зараз у нас павышаецца цікавасць да экалогіі, да прыроды. І паркі, як прыродныя такія аб'екты, зазвычай гэта старая экасістэма паркавая, якой там 100 гадоў, больш за 100 гадоў, вельмі цікавая і унікальная. І гэта збор нейкіх цікавых раслін, экзотаў, не мясцовых, які тут уже растуць 100 год, напрыклад, 150. І гэтай экасістэмы ты нідзе не знойдзеш. Яна такая з чалавекам створаная. Адпаведна, таксама можна цікавыя атрымаць дадзеныя для батанікаў, эколагаў і зрабіць цікавыя вынікі. Альбо, напрыклад, з'яўляюцца нейкія гібрыды паміж калісьці прывезеным экзотам і мясцовай раслінай. Таксама цікава з батанічнага пункту гледжання. Альбо прасачыць, як экзот сябе паводзіць у нашым клімаце, на працягу ўжо, напрыклад, 100 гадоў. Таксама цікава. Цікавасць расце не толькі сярод навукоўцаў, але сярод і ўсіх астатніх людзей, якія не займаюцца навукай. І таму такія экалагічныя школы, зялёныя школы для дзяцей, для дарослых, на мой погляд, вельмі перспектыўная і карысная рэч, карысная ідэя для людзей і для ўладальнікаў.
сядзібаў можа быць вось акурат варыянтам, як можна зарабіць на парку. Я цалкам падтрымліваю вось тыя моманты, які вы ўзгадвалі, што вось ёсць экзоты, ёсць нейкія наўпрост цікавыя ці там старажытныя дрэвы, якія захаваліся ў парку, ці там захавалася яшчэ там візуальна бачная нейкая канцэпцыя і гэтак далей. І гэта ўсё суперцікава, але я ж задумаўся, што гэта ўсё суперцікава, калі ты ведаеш, што гэта можа быць цікавым. А калі ты гэта не ведаеш, што гэта можа быць цікавым, бо ты не разглядаеш парк як аб'ект мастацтва, скажем так, што вось гэта набор нейкіх дрэваў, то гэта ўсё можа схавацца за гэтымі хлыстамі дрэваў, і ты гэтага нічога не пабачыш. І я задумаўся, а ці ўвогуле ёсць, мабыць, вы чулі, я, напрыклад, не чуў, ці ёсць нейкія экскурсіі, так мовіць, пешыя шпацыры, пешы цяжка, канешне, па Беларусі, але, карцей, арганізаваныя экскурсіі, каб вось паехаць турам па парках, і вось мы заехалі ў Альбу, у Нясвіж не паехалі, бо туды ўсе ездзяць, там, напрыклад, ёсць больш цікавыя і менш папсовыя месцы. Заехалі, напрыклад, вось у тую ж Альбу, пасля паехалі ў Сноў, мабыць, там нешта захавалася пры палацы, пасля паехалі ў Паланечку, пашукалі парэшткі чагосьці там, аранжарэй. І вось, карацей, склаўся такі маршрут, дзе мы выключна глядзім на дрэвы, на расліны, на тое, што захавалася. Ці ёсць такое ўвогуле? Я пра такое не чула. Вось менавіта, як вы апісваеце прям такі тур выключна па парках. Я толькі чула пра экскурсійныя туры па сядзібах, але там, дзе ёсць палац, ці хаця бы захавалася значная частка яго, і ты бачыш не толькі руіну сумную, але, в прынцыпе, там плюс-мінус ты бачыш будынак, ты уяўляеш. І ўжо разам з тым, што мы едзем глядзець будынак, мы яшчэ і паглядзім парк. Калі ён цікавы. Яшчэ это не факт, што мы яго паглядзім. Бо ён можа сапраўды быць не такім уражваючым. Вы маеце рацыю, гэта нармальна. Мы ж усе вучымся бачыць. І архітэктары, і ландшафтныя дызайнеры, яны ж не нараджаюцца з нейкім суперздольнасцю ўсё адразу бачыць і чытаць. Мы ўсе вучымся у сваіх школах, універсітэтах, ад выкладчыкаў, па кнігах вучымся ад іншых дызайнераў, архітэктараў па іхніх праектах, іхняй філасофіі і паглядах. Я думаю, што цалкам слушна, што вы звяртаецеся да носьбітаў вось гэтых бачанняў ведаў і размаўляеце з імі, таму што сапраўды гэта дапамога людзям, якія займаюцца іншымі справамі. Сапраўды яны хочуць пабачыць, каб ім прыадкрылі вось гэты свет, каб ім паказалі, на што глядзець. І тут трэба ўлічваць, што не ўсе ж такі апантаныя паркамі, як мы, які там прыйдзе ў парк і пабачыць 2 старых дрэвы, ўжо будзе шчаслівы. Трэба так улічваць. Я згодзен, але ж прытым, я чаго ўвогуле згадаў гэтую тэму пра вось гэтую апантанасць, што гэта насамрэч яшчэ перакрыжоўваецца з тым, што я так можна казаць досыць доўга у гэтай тэме спадчыны. Я заўважаю, карцей, у гэтым годзе атрымоўваецца 5 год, як прыйшоў ковід, і тым самым як з'явіўся бум на лакальны турызм. Да гэтага, да 20-го года, фактычна людзі ездзілі вось якраз тыя апантаныя, якія, іх можна было называць нейкімі гікамі, вось такімі турыстычнымі. Большасць людзей цікавіла ўвогуле, як атрымаць нейкія доўгія выходныя і без чэргаў праз мяжу і пабачыць, напрыклад, калізей замест руін вось у Беларусі. А тут здарыўся 20-й год. А ў гэтым годзе атрымаюцца ўжо 5 год, як развіваецца лакальны турызм. І я нават шукаў гасцей паразмаўляць праз гэтыя 5 год, як развіваўся турызм. А чаму хацелася паразмаўляць? Бо калі ты досыць доўга варышся ў адной тэме, яна табе надакучвае. Асабліва, калі ты не хочаш глыбока так паглынацца ў тэму, то табе 5 год гэта занадта шмат часу, каб паглядзець усё тое, што на вяршках беларускай спадчыны. Табе хапае 1-2 гады і ўсё, і ты быццам бы ўжо думаеш, няма чаго глядзець, і ад гэтага мы бачым у соцсетках, як людзі едуць у Смаленск, напрыклад, бо там ужо нешта цікавае. А чаго не хапае? Не хапае таго, каб пабачыць новыя сэнсы.
каб пайсці па гэтай лесвіцы турыстычнай граматнасці. Ну фактычна я пачынаў праект з некай такой мэтаю, місію, мабыць, павышэння турыстычнай граматнасці. Бо у маёй галаве канцэпцыя такая, што пачынаем мы з міра несвежа, а скончваем увогуле драўлянымі хатамі. І калі мы глядзім, які там вільчык, які там паддашак. І вось пра паркі гэта адна з тых тэм і фактычна адна некая ступень у гэтай лесвіцы. Бо калі ты ўжо паглядзеў гэтыя сядзібы, калі ты паглядзеў, пабыў у Савейках, пабываў там у Шчорсах, у Паўлінава, у Грушаўцы, ты гэтыя сядзібы пабачыў, то каб туды ізноў трапіць, патрэбен новы сэнс. Альбо патрэбна зашмат часу некага сталення, каб як з музеямі, з мастацтвам, каб паглядзець на гэтую карціну ці там прачытаць гэтую кніжку праз некалькі гадоў і адрэфлексаваць праз пражыты некі досвед. І вось менавіта з-за гэтага і хацелася узняць гэтую тэму паркаў, каб з'явіліся новыя сэнсы і некая матывацыя. Гэтак тэма яшчэ, якая ляжыць яшчэ не кранутая, гэта, напрыклад, вітражы і фрэскі. Людзі пабачылі звонку касцёлы і цэрквы, і быццам бы ўсё. А каб пабачыць новыя сэнсы, ты шукаеш, а што там намалявана на сценах. Вось з паркамі гэта у спалучэнні з сядзібамі. Клёва паглядзець новую адноўленую Грушаўку, але ж яшчэ клёва паглядзець на тое, што за Грушаўкай, куды там выходзіць гэты ганак, які на той бок ад дарогі, і што там захавалася ад парка. І тут якраз гэты такі клэш з тэарэтычнай базай і з ведамі. Каб паехаць у Грушаўку, ды паглядзець, што там за гэтай сядзібай знаходзіцца, трэба як мінімум некая база і разуменне, а на што глядзець. Бо я, шчыра кажучы, паехаўшы ў Грушаўку, я, мабыць, я пагугліў бы, канешне, можа, што пісаў, нехто там нешта даследаваў, але на месцы мне было, шчыра кажучы, цяжка. Я глядзеў бы на пароды дрэваў, шукаў бы нейкія цікавыя, па лісцях бы адсочваць, што там расце, але, сапраўды гэта суперцяжка. І быццам бы ад гэтага прыходзіш да думкі, што, можа, не хапае некай адукацыі грамадства ў паркавай тэме. І ад гэтага, якраз мы падышлі да гэтай тэмы, што было б цікава паехаць у нейкі тур па парках, каб нехта дасведчаны чалавек распавядаў авогуле, што ёсць. Але ж для гэтага патрэбна веды таксама і гэтаму чалавеку. А там патрэбна апантанасць, мабыць. Я скажу, што гэта патрэбна, па-першае, патрэбны клопат тых апантаных людзей, якія абралі гэта сваім заняткам на сваё жыццё. Тыя, хто адчуў цікавасць, любоў і вырашыў гэтым займацца. Вырашыў вывучаць, абнаўляць. Гэта і навукоўцы, і гісторыкі, рэстаўратары, архітэктары, і таксама людзі, якія набываюць гэтыя сядзібы. Вось тут мае адбывацца гэтае асноўнае раскрыццё сярод гэтых людзей. Уладальнікі, як тыя, хто новы гаспадар, які бярэ на сябе клопат і адказнасць. І навукоўцы, тыя людзі, якія здабылі веды. Уласна кажучы, я не думаю, што трэба сумаваць пра тое, што людзі зараз не хочуць ездзіць у туры па парках сучаснага стану Беларусі, таму што там рэальна зарасці, збольшага. Там для чалавека не апазнанага сапраўды нецікава, незразумела, чаму трэба прадзірацца скрозь кусты калючыя, глядзець на нейкае дрэва, чаму менавіта там ён можа на тое дрэва паглядзець і ў Менскім парку, напрыклад, ці там, не знаю, бабулі ў садзе тыя ж самыя кусты растуць. І гэта нармальна. Гэта, не то, што прабіла, не хачу абвінавачваць, асуджаць, таму што, это няма сэнсу, ды і не варта. Я проста хачу пазначыць, з чаго пачынаецца гэты шлях. Ён пачынаецца менавіта з тых людзей, у каго калісьці там баліць больш, чым іншым. Можа, там адгукнулася, нехта набыў сядзібу ў сваіх родных мясцінах. Нехта хоча пакінуць пасля сябе добрую справу, пасля сябе спадчыну пакінуць. І што я магу сказаць са сваёй сферы, гэта сфера навукоўцаў і архітэктараў, гэта тое, што нам трэба сабрацца і разабрацца, што мы робім з гэтымі паркамі. Нам трэба выпрацаваць методыку аднаўлення беларускіх
менавіта беларускіх паркаў, таму што сучасная рэстаўрацыйная думка прыйшла да таго, што не варта аднаўляць усё запар. І спадчына гэта далёка не заўжды матэрыя. Это далёка не заўжды аднаўленне першапачатковай планіроўкі, будынкаў, высадка раслін, як яно было. Спадчына гэта набор вартасцяў, это каштоўнасць. І прытым каштоўнасць абумоўленая яшчэ і культурна. Для розных краін каштоўнасці могуць быць крышачку рознымі. Для розных нават лакальных нейкіх тэрыторый унутры адной краіны каштоўнасці можа быць розная. І трэба кожнай краіне вырашаць, што для яе каштоўна. І ў нашым выпадку у нас вялізная спадчына колькасна, так, гэтых маёнткаў, вось 8 тысяч яшчэ раз па ацэнках даследчыка аднаго. І я мяркую, што гэта для нас важная, вельмі важная частка нашай культуры, і нам трэба ёй заняцца, нам трэба пра яе паклапаціцца і далей. І методыку аднаўлення распрацоўваць ужо ў сучасным кантэксце разумення таго, што спадчына насамрэч гэта не толькі веліч і матэрыя. І, напрыклад, вось сярод гэтых вартасцяў, якія я ўжо, паўтару ўжо, што ўзгадала, гэта гісторыка, культурная вартасць. Гэта, напрыклад, нейкі тыповы ўзор свайго стылю ў Беларусі менавіта, да? Альбо выбітны ўзор, выбітны аб'ект, які чамусьці з нейкай прычыны моцна адрозніваецца ад сваіх сучаснікаў у кантэксце Беларусі. Не трэба параўноўваць сябе з Расіяй, з Польшай, з Францыяй, Англіяй, нам гэта не трэба. Па-першае, это выклікае дэпрэсію адразу. Это як з людзьмі, даруйце, за параўнанне з іншай навукай, але мне падаецца, нешта ў гэтым ёсць. Нам трэба навучыцца сябе прымаць такімі, якімі ёсць. Нам трэба навучыцца прымаць, што ў нас не было Версаля, і няхай яго і не будзе ўжо. Не варта шукаць гэты беларускі Версаль. Любяць жа казаць, называюць, напрыклад, называюць Бачейкава беларускім Версалем. Але, канешне, Бачейкава это ніякі не Версаль, не блізка. Ці, напрыклад, калі тычыцца прыроды, то нейкія нашы ўзвышшы, нашыя пагоркі, месцы, дзе рэльеф у нас такі больш, крышачку больш драматычны, хвалісты, называюць беларускай Швейцарыяй. Мяне это заключае, таму што я бачу ў гэтым пэўны такі комплекс непаўнавартасці, што імкнемся знайсці, а гэта крышачку падобна да Швейцарыі, і мы ўжо нібыта там уже старбіліся, нібыта там сабе нейкай вартасці накінулі. Не трэба. Я ў гэтым бачу, то, што мы сябе не цэнім, і мы не бачым уласнай вартасці. Пагоркі для мяне это самы любімы краявід не толькі ў Беларусі, але ў свеце. І калі вучылася ў Англіі, я любавалася на ангельскія пагоркі, таму што нагадвалі мне беларускія. Сур'ёзна, сапраўды. Я, дарэчы, не чакала, што ў Англіі у мяне прачнецца такая тоска па радзіме. Я люблю сваю краіну, але калі я з'ехала на год за мяжу, это нешта неверагодна. Я не чакала, што это настолькі можа быць вострым. Дык вось, вяртаючыся да Беларусі, я думаю, што наша краіна такая недалюбленая. Вось яна вельмі недалюбленая. Нам трэба далюбіць, прыняць яе такой, якой яна ёсць, прыняць у тым стане, якім яна зараз ёсць, з усёй яе гісторыяй, з яе асаблівасцямі, і клапаціцца пра яе, развіваць і расціць далей з той кропкі, у якой яна ёсць зараз. І вучыцца бачыць нарэшце яе каштоўнасць, адметнасць і вартасць для іншых таксама. То бок, калі мы навучымся яе цаніць, то тады яна і зробіцца сапраўды вельмі каштоўнай таксама, такой жа каштоўнай, як і Швейцарія, Англія, Польша, Расія, ўсе астатнія вялікія краіны. Па-першае, у нас унікальная сітуацыя ў тым, што ў нас было столькі шляхты на душу насельніцтва. На мой погляд, гэта неверагодная сітуацыя. І неверагодная сітуацыя ў тым, што вот этот пласт небагатай шляхты таксама вельмі цікавая культурная з'ява, што фактычна яны там маглі самі абрабляць зямлю рукамі, але ж не шляхта. Это цікава. Гэта, я не кажу, што там это некія ідэальныя былі людзі і некага піетэту да эліты ў мяне няма таксама, але гэта цікава. І вось гэты лад жыцця таксама дужа недаследаваны. Ён доўгі час заставаўся, у савецкі час ён заставаўся па-за ўвагай, таму што это было не вельмі віталася, да, што тую частку гісторыі лічылася непрымальнай. Але я думаю, што нам проста варта звярнуцца да гэтага з ужо
больш рацыянальнага пункту гледжання і спакойна адабраць тое, што было каштоўным і што не каштоўным. І, канешне, сярод шляхты былі людзі, якія рабілі вельмі дрэнныя рэчы. Так, па-першае, гэта быў час прыгонніцтва. Фактычна быў рабаўладальніцкі час, калі працу людзей выкарыстоўвалі задарма фактычна. І гэта, канешне, дрэнная частка гэтага перыяду. Аднак добры бок таго, што гэта сацыяльная група была носьбітам культуры, была носьбітам ідэй і інтэлектуальнай спадчыны, і эстэтычнай таксама, эстэтычнай развітасці, выкшталцонасці. І гэтыя людзі, маючы шмат вольнага часу, яны мелі магчымасць стварыць, і ў той жа час яны тварылі свае паркі таксама і праяўляліся там. Гэта таксама трэба даследаваць. Я не думаю, што толькі адна Ізабела Чартарыская цікавілася паркамі. Проста мы, на жаль, мала ведаем, хто менавіта там ствараў, як менавіта. Мы не маем пакуль што вось гэта матэрыялу, там нейкіх накідаў, планаў, запісаў, думак вось гэтых уладальнікаў ці уладальніц жанчын пра свае паркі. Гэта трэба даследаваць. Нам трэба звярнуць на гэту увагу, але даследаваць з нашай сучаснай пазіцыі, без нейкай класавай злобы і варожасці і без нейкага піетэту да велічы ці нейкай элітарнасці. Вось, таму што як развіццё паркаў праходзіла розныя этапы і пераасэнсаванне, так і зараз у нас новыя этапы, новае пераасэнсаванне. Таму так. Яна, вы ўвогуле разумееце наяўнасць і аб'ём гэтых людзей, даследчыкаў, якія займаюцца гэтай тэмай? Яны ўвогуле Беларусі ёсць? Іх наколькі шмат? І ці хапае іх увогуле адносна той спадчыны, якая не даследавана? Не хапае, востра не хапае. Не так даўно, некалькі год таму сышоў з жыцця Анатоль Тарасавіч Федарук, это наш найслыннейшы і найактыўнейшы даследчык паркаў, і ягоныя кнігі, я думаю, што доўгі час будуць заставацца адзінай крыніцай для і гісторыкаў, і турыстаў, і аматараў спадчыны. Таксама вось даследчыкі, якіх я ўзгадвала, гэта спадарня Будыка і спадар Уласюк. Гэта з больш-менш такіх сучасных сучаснікаў таксама. Ну і ёсць больш старыя даследаванні Кулагіна пра сядзібы Беларусі. Польскія там 19 стагоддзя ёсць кнігі, там уже не вельмі актуальна. А сучасных, я думаю, што это звязана з тым, што няма фінансавання гэтай работы. І проста людзі не займаюцца ёй. Я ўпэўнена, што шмат такіх гісторыкаў дзейсных з цікавасцю бы заняліся гэтай тэмай, але ў іх ім проста гэта не замаўляюць. Ім замаўляюць гістарычныя даведкі па будынках. Вось яны і пішуць, а пра паркі да іх проста не звяртаюцца. Вы кажаце пра фінансаванне, і гэта пра нейкую такую арганізаваную, асабліва пры падтрымцы дзяржавы, фактычна гэта можа быць не толькі дзяржава фінансаваць працы. А наколькі вы верыце ў некую аматарскую працу, аматарскую з пункта гледжання, што гэта не атрымліваецца заробак, а людзі выключна на сваім энтузіязме даследуюць гэтую тэму? Наколькі вы верыце ў гэты шлях? Ці ён занадта складаны, каб ім ісці? Наколькі я веру ў гэты шлях, я думаю, што ён вельмі марудны і неэфектыўны. Па-першае, я ведала асабіста Анатоля Тарасавіча, і гэта быў дуже захоплены чалавек, дуже захоплены сваёй справай. І фактычна мы маем вось гэта неацэнныя працы толькі дзякуючы яго энтузіязму. І я не думаю, што гэта добра насамрэч, таму што гэта, нават калі чалавек вельмі захоплены, гатовы проста так па-валанцёрскі бясплатна збіраць і даследаваць, усё адно яго работа павінна быць аплочаная, таму што пакуль у нашай краіне безумоўнага даходу няма. І чалавеку патрэбна на нешта жыць, утрымліваць сябе, сваё здароўе, сваю сям'ю і жыць дастойна чалавеку. Я не то, што не веру ў гэта, я не лічу, што на гэта трэба разлічваць, на такіх энтузіастаў. Па-першае, іх мала, да? Вось такі Анатоль Тарасавіч у нас быў адзін. Я думаю, што доўгі час застанецца яшчэ такім адзіным. Але, па-другое, калі гэта будзе больш падтрымлівацца і дзяржавай, і таксама прыватнымі бізнесменамі, якія набываюць сядзібы, ці там нейкімі прыватнымі арганізацыямі, якія набываюць сядзібы, каб яны таксама разумелі вартасць таго, што ў парк трэба ўкладацца.
Ну, тут ёсць яшчэ такая акалічнасць, што бізнесмены займаюцца бізнесам, і яны хочуць прыбытак, яны разлічваюць на гэта. Тут трэба нам таксама тым, у каго ў каштоўнасцях ёсць спадчына і паркі, паклапаціліся пра тое, каб бізнесменам прапанаваць, прыдумаць для іх і прапанаваць, якім чынам яны могуць атрымліваць прыбытак ад парку. Хаця бы, каб яны пакрылі даследчыя праектныя працы на гэты парк, хаця бы. Ну, і не кажу там пра тое, што ўжо прям зарабляць нейкія капіталы. Я думаю, што ў гэтым выпадку шмат якія бізнесмены бы заняліся паркам, калі б яны хаця бы атрымалі бы магчымасць рэальную адбіць грошы на тое, што яны ўклалі ў праекты даследавання. Это немалыя грошы. Ну, а дзяржава, да, у дзяржаўным фінансаванні ёсць аспект, што гэта не чакаецца прыбыткаў, так, вялізных у казну. То бок дзяржаўнае размеркаванне бюджэту гэта на нейкія справы дзяржаўнай важнасці, да, проста как бы праспансаваць і ўсё, як мецэнацтва. Аднак тут таксама пытанне ў тым, што і бюджэт дужа абмежаваны, і, магчыма, разумення не хапае сярод тых, хто гэты бюджэт размяркоўвае, што паркі гэта таксама вельмі важная частка спадчыны. У Беларусі ёсць розныя помнікі прыроды. І яны, мне здаецца, часцей неяк прывязаны да былых паркаў, бо так ці інакш гэта альбо там старажытнае дрэва, альбо рэдкае некае дрэва, і тым самым яно неяк можа быць вось звязана неяк з паркам і ў тым ліку з палацавымі сядзібнымі паркамі. Я вось хацеў запытацца пра тое, што вось палацы і сядзібы збольшага там занядбаныя, паркі тым больш занядбаныя, а помнікі прыроды існуюць. І вось наяўнасць гэтага помніка прыроды пры сядзібе, пры былой сядзібе у парку, яна неяк увогуле надае каштоўнасці гэтаму парку? Альбо гэта каштоўнасць выключна гэтага менавіта помніка прыроды? Ну, памятаеце, мы з вамі казалі пра тое, што парк гэта стварэнне двух сілаў, так? Сілаў прыроды і сілаў чалавека. І як бы чалавек не імкнуўся кантраляваць прыроду нават у гэтых вось вельмі моцна дагледжаных барочных садах, то ўсё адно прырода жыве па сваім законам, і час ад часу яна не падпарадкоўваецца, то бок яна не можа падпарадкоўвацца цалкам чалавеку. З гэтага пункту гледжання парк мае заставацца і застаецца, нягледзячы на волю чалавека, часткай прыроды. Ён застаецца экасістэмай. На гэтай мяжы, вось мяжы чалавека-прыроды, да, дакладней не чалавека-прыроды мяжы, а мяжы паміж памкненнем чалавека кантраляваць прыроду і прыроднасць такой моцнай, назовем гэта сваімі законамі. Утвараюцца вельмі цікавыя такія гістарычныя аб'екты ў парку, як, напрыклад, перарослая шпалера. Гэта шэраг дрэваў, там 2 шэрагі дрэваў, якія стрыгліся ў свой час, і там рабілася такая тапіярная форма сценак. Калі парк закінулі, перасталі стрыгчы, дрэва пачало аднаўляцца. Але, канешне, яно не можа ўжо аднавіцца ў сваім першапачатковым выглядзе, яно там дзесьці галіны такія каржакаватыя, дзесьці крываватыя, але гэта так усё выглядае моцна, так уражвае. Ну, самае проста это эстэтычна, вельмі прыгожа, вот эта формы незвычайныя, якія часткова чалавекам накіраваныя, але таксама это такая вось маніфестацыя моцы прыроды, што колькі бы чалавек не ціснуў, не абвязаў, як толькі ты адымаеш свае рукі, ўсё, я жыву па-свойму. Я ніколі не буду там працягваць твой сцэнар. І гэта таксама вельмі ўражвае. І чым яшчэ гістарычныя паркі могуць быць для нас такімі, па-першае, выклікаць моцныя пачуцці, а па-другое, накіроўваць нас на пэўныя думкі і асэнсаванні. Я з гэтага пункту гледжання, канешне, лічу, што батанічны статус помніка прыроды, там прыватнасці батанічнай, гэта вялікі дадатак да каштоўнасці парка. І таксама экалагічная каштоўнасць, вартасць, дакладней, тут ёсць як, напрыклад, нейкая унікальная экасістэма. Або стары парк можа быць месцам жыцця чырвонакніжнага лішайніка, мха ці нейкай вышэйшай расліны. І месцам жыцця гнездавання пэўнай рэдкай птушкі, таксама экалагічная вартасць. Гэта можа быць вартасці, якія звязаныя з тым, што там знаходзіцца нейкае вельмі старое дрэва, якое ў Беларусі больш нідзе ў такім узросце не сустракаецца. Таксама гэта вельмі цікава, і грунт для даследаванняў, а чаму
гэтае дрэва там вось дажыло да такога веку. Вось это таксама з гэтага пункту гледжання можам больш зразумець, больш даведацца. А калі казаць увогуле пра ахову саміх паркаў, вось у нас ёсць і нацыянальныя паркі, ёсць запаведнік, ёсць заказнікі, але ж гэта ўсё заўсёды размова пра вялікія плошчы. А парк па сутнасці ён, ну, тыя паркі, якія ў нас ёсць, яны, ну, фактычна яны не такі ўжо вялікія адносна вось, напрыклад, тых жа заказнікаў. Ці бачыце ўвогуле вы некую перспектыву ці патрэбу ўвогуле аховы былых там палацавых сядзібных паркаў? Канешне, гэта неабходна, канешне. І ў нас ахоўваюцца, вось вы назвалі гэтыя катэгорыі, яны тычацца прыродных тэрыторый. Датычна сядзібных паркаў у нас дзейнічае заканадаўства ў сферы культуры. Паркам надаецца статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Это афіцыйны статус, ён так і гучыць. І у нас іх 169. І сярод іх 2 ў спісе ЮНЕСКА, это ўжо згаданы Мерня Свіш, і яшчэ адзін гэта гомельскі комплекс, ансамбль, ён прапанаваны у ліст ЮНЕСКА. Таксама ёсць у гэтым статусе гісторыка-культурнай каштоўнасці ёсць розныя катэгорыі па значнасці: міжнародная, нацыянальная і лакальная значнасць. І вось міжнародная значнасць у нас надзелена 3. Это косаўскі ансамбль, Альба і Жылічы. Канешне, дзяржаўная ахова паркаў як аб'ектаў гісторыі і культуры вельмі патрэбна і важная, таму што гэта тое, што спыняе тых жа самых уласнікаў, будь то прыватны ўласнік ці нейкі калгас, ад таго ж, каб высекчы гэты сад і засадзіць, напрыклад, нейкімі агародамі, якія калгасу патрэбныя. Вось, або засадзіць пэўным новым паркам для сваіх уласных там густаў, патрэбаў. Статус гісторыка-культурнай каштоўнасці накладае на ўласніка ахоўныя абавязацельствы. І у датычна паркаў гэта, канешне, асаблівы кантроль за станам. Павінны кантралявацца стан. Забараняюцца ўсялякія высечкі без дазволу Міністэрства культуры. І ўсялякія працы без дазволу Міністэрства культуры забараняюцца па будаўніцтве, там, пракладанні дарожак і гэтак далей. А каб гэта зрабіць, спачатку, ну, каб атрымаць дазвол, патрэбна абгрунтаванне, патрэбна даследаванне гістарычнае, альбо абгрунтаванне, што тыя працы, якія вы праводзіце, яны не пашкодзяць гістарычнай матэрыі, культурнаму слою, не пашкодзяць самой каштоўнасці агулам, яе захаванасці у часе далейшым. Таму так, гэта вельмі патрэбна, і патрэбна больш уключаць, ну, надаваць такі статус, але таксама у ахоўным абавязацельстве варта прапісваць, пазначаць індывідуальна, што менавіта мы ахоўваем, вось гэты прадмет аховы. І гэта зноў нас прыводзіць да таго, што трэба нам вырашыць, якім чынам мы свае паркі ахоўваем, аднаўляем, што ў іх для нас каштоўна, разумееце? То бок прадмет аховы можа быць, напрыклад, калекцыя ботанічная. Можа быць відавы склад прадметам аховы. Можа быць прадметам аховы адзіны будынак у парку, які захаваўся, напрыклад, з 18 стагоддзя, ён вельмі рэдкі, у Беларусі такіх больш няма, але ў астатнім, напрыклад, мы страцілі цалкам парк, і нічога там ужо больш з той гісторыі не засталося, але вось будынак — это вось тое, што мы ахоўваем, беражам. Альбо прадмет аховы можа быць адна сістэма унікальная, альбо, напрыклад, калі вартасць парка асацыятыўная, самая высокая вартасць, менавіта асацыяцыя з пэўнай гістарычнай асобай, якая там жыла, ці прагульвалася, ці там, як, напрыклад, Адам Міцкевіч і гэтая вядомая ліпавая альтанка у Туганавічы парку, дзе ён, па легендзе, сустракаўся са сваёй каханай, то тады прадмет аховы — гэта захаванне асацыяцыі з гэтай асобай. То бок усё, што звязана з гэтай асобай, альтанка, напрыклад, шлях, па якім Міцкевіч, напрыклад, мог прагульвацца па Туганавічу. Ну, не то, што мог у нашых фантазіях. Гістарычна пацверджана, што ён прагульваўся ў гэтым парку. Это я аналогію проста праводжу з садам Дарвіна, Чарльза Дарвіна. У гістарычных крыніцах пацверджана, што ён па сваім садзе любіў прагульвацца, і гэта дапамагала яму ў яго навуковай працы. Ён тады лепш думаў, яму прыходзілі там пэўныя думкі падчас прагулак па саду. І вось гэта вартасць гэтага саду найбольш самая высокая. То бок не склад раслін, там не такі ўжо мастацка каштоўны сад. Самая высокая ягоная вартасць — это менавіта тое, што
там прагульваўся Чарльз Дарвін, і магчыма, што гэта сад яму дапамог у яго распрацоўцы ягоных тэорый. Это я проста прывожу зараз прыклады таго, што нам трэба самім вось у нашым кантэксце вызначацца, што для нас каштоўна ў нашых парках сядзібных, у нашым кантэксце культурным, гістарычным, што ў нас ёсць, што захавалася, што мы можам знайсці яшчэ, ці ўсё мы знайшлі, ці ўсе мы архівы прашукалі. Калі не адшукалі, то трэба шукаць і гэтак далей. То бок, разумееце, гэта трэба тут дзейнічаць разумна і прадумана і ў кантэксце сучаснай думкі рэстаўрацыйнай. Не проста гэты статус гісторыка-культурнай каштоўнасці рабіць, каб ён не зрабіўся неабгрунтаванай перашкодай, разумееце, для таго, каб гэты парк прыстасоўваць да сучаснага карыстання. Так, я зразумеў, але ну, ось, калі вы казалі пра Чарльза Дарвіна, задумаўся, што гэта якраз такі некае такое закальцаванне, што мы зноў прыходзім да даследавання, бо патрэбна зразумець, што ў гэтым парку Скірмунд сядзеў там і думаў, як ён паедзе ў Ліверпуль там пераймаць нейкія прамысловыя там тэхналогіі. Ну і карцей, калі ты не паглядзіш у архівах і не знойдзеш гэтую крыніцу, ну, альбо калі ты не выдумаеш яе сам і не прасоўваеш у паблік, то фактычна вось гэтай каштоўнасці яно не створыцца. І ад гэтага парку парэча ён будзе заставацца выключна паркам з тюльпанавым дрэвам. Я бы вас правіла, каштоўнасць мы не ствараем, мы яе знаходзім і мы яе выбіраем. Вось, то бок, сам факт, ён адбыўся або не, да, там Скірмунд сядзеў або не сядзеў, і гэта ўжо ад нас не залежыць, што ён, ну, пасядзеў, нам проста трэба даведацца пра гэта, сядзеў ён ці не, і вызначыць, нам гэта важна ці не, нам каштоўна гэта ці не. Наконт гістарыка-культурнай каштоўнасці я яшчэ хацеў зазначыць, што прыклады апошніх гадоў быццам бы намякаюць, што наяўнасць парка і вось гэтых тэрыторый, што адносіцца да гісторыка-культурнай каштоўнасці, яна быццам бы недастатковая, бо дрэвы сякуцца. І быццам бы яшчэ, ну, гэта моя думка, што апроч гэтага патрэбна яшчэ разуменне ў людзей, што гэта каштоўнасць. Бо калі аб'ект знаходзіцца ў спісе гісторыка-культурнай каштоўнасці, то, ну, у маім разуменні, для людзей гэта некая такая вось рыса, праз якую, калі ты там перасечеш яе, то дадуць па руках. А калі не, то, ну, фактычна нічога не здарыцца, але ты не разумееш, чаму гэта каштоўнасць, бо, ну дрэвы і дрэвы. Я напросту згадваю, што былі выпадкі ў Шчорсах, але я, шчыра кажучы, не ведаю, гэта каштоўнасці не ў спісе, але, ну, там парк каштоўны. Запісваў эпізод пра маёнтак у Шчорсах, і там спадарня Ганна, яна распавядала якраз, што нават і рабілася, але не публічылася, здаецца, інвентарызацыя парка ў Шчорсах. Вось. І узгадаў яшчэ маёнтак у Савейках. Некалькі год таму там таксама секліся некія хваёвыя пароды, здаецца. Мне вось здаецца, што яшчэ ёсць некая вось такая праблема, але гэта ізноў-такі мы вяртаемся да некай адукацыі, што недастаткова быць зазначаным у спісе, яшчэ патрэбна вось разуменне людское, што гэта каштоўнасць, ну, кожнага можа быць гэта сваё разуменне, што ёсць для яго каштоўнасць, але тым не менш, што не глядзець на гэта як на драўніну, якую можна ці то прадаць, ці то якая мешае, турбуе табе пабудаваць новую некую сядзібу, агра-сядзібу. І я тут адразу яшчэ ўзгадаю, это было увесну, здаецца, гэтага года у Польшчы, у Мазура-Вармінскім, здаецца, ваяводстве, ці Паморскае, на поўначы. Быў гучны прыклад, калі ў адной гміне расла старая грушавая алея уздоўж дарогі, а дарога была вузенькая. І, ну, мясцовае кіраўніцтва хацела пашырыць гэтую дарогу. І каб пашырыць яе, патрэбна было высекці гэтую грушавую алею. І калі пра гэта даведаліся людзі, пачалася досыць вялікая актыўнасць у соцсетках, асабліва ў Фейсбуку, падключыліся мясцовыя і не толькі мясцовыя аматары вось прыроды, пачалі пісацца артыкулы ў газетах, і канчаткова прынялі рашэнне, што гэту грушавую алею ўносім у спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей, а калі яна будзе ўнесена ў спіс, то для таго, каб пабудаваць новую дарогу, вам патрэбна спачатку абгрунтаваць, чаму вы хочаце яе высекчы. Ну і тым самым гэта запаволіла яе вырубку, і меркавана гэта ўвогуле
прыпыніла гэты працэс, і вось гэтае грамадскае абурэнне, а гэта абурэнне яно магчыма толькі праз тое, што ёсць разуменне некай каштоўнасці, ну альбо ты падаешся некай эмоцыі. Быццам бы мне здаецца, што яшчэ вось гэтага не хапае адносна паркаў беларускіх, што патрэбна яшчэ некае вось гэтае разуменне каштоўнасці. Так, я з вами цалкам згодна, і таму вельмі лічу добрым, што вы робіце такія падкасты, і ўдзячная вам, што вы звярнуліся па размову, і сапраўды гэта вельмі важна. Я дужа рада, што я маю магчымасць паспрыяць гэтай тэме і актуалізацыі гэтай тэме, паспрыяць нейкім чынам таму, каб у большай колькасці людзей вось у нашага ўсёго шырэйшага грамадства было больш абазнанасці і разумення вартасці і каштоўнасці. Я нават думаю, што гэта больш эфектыўна, чым заканадаўчыя такія рамкі, да? Таму што сапраўды нашмат больш будзе карысці для паркаў і нашмат менш будзе небяспек і пагроз, калі людзі, якія адказваюць за гэты паркі, будуць разумець яго вартасці, клапаціцца па сваёй волі, са свайго разумення вартасці яго, чым з-за страху быць пакараным. Таму што, як гэта часта бывае, проста можа быць нядбайнасць ці нейкі такі, карацей, гэта вельмі-вельмі абмежаваны рычаг, інструмент, вось гэтыя заканадаўчыя рамкі, а нашмат больш і больш правільным будзе менавіта падтрымліваць абазнанасць і падтрымліваць гэта разуменне вартасці. Шмат у нас маёнткаў, вы зазначалі, што там 1000+, і дакладна там будзем лічыць, што большасць з іх яны мелі і маюць паркі, яны захаваліся як мінімум нейкімі парэшткамі, карцей іх зашмат. У вас ёсць нейкі топ, вашы фаварыты, куды вы прыязджаеце і ці марыце прыехаць там і там адпачыць альбо там на нешта паглядзець, некае вось візуальнае, эстэтычнае, духоўнае? Гэта будзе мой просто асабіста чалавечы топ, а не топ ландшафтнага дызайнера і не топ там даследчыка паркаў. Першае я назву Альбу. Гэта такая, скажем, не можа не дзіўна, але гэта сапраўды асаблівы парк. Па-першае, ён вельмі гістарычна насычаны. Ён яшчэ 16 стагоддзя пачаў стварацца, пасля ён зазнаў усе гэтыя стылістычныя змяненні. Ім валодаў наш слынны магнацкі род Радзівілаў. Там вельмі незвычайная планіроўка. Я была там, аднак ён зараз вельмі зарослы, працы па аднаўленні, наколькі я ведаю, там яшчэ не вядуцца, але там вельмі асаблівая атмасфера, сапраўды тут там зараз нават адчуваецца такая нейкая таямнічасць, вось я бы так нават назвала. Там ёсць пэўная таямніца. Там дакладна это месца нясе гэта. І вельмі бы хацелася, каб гэты парк зарабіў. Ён, як я ўжо назвала, мае міжнародную значнасць паводле нашага спісу. І я думаю, што ён варты таго, каб па ім распрацаваны быў вельмі добры і вельмі добра даследаваны праект. І ён адноўлены вельмі граматна. Другі парк, я ў ім не была, але яшчэ хачу туды з'ездзіць, гэта парк у Бельмонтах, на поўначы Беларусі. Гэта рамантычны парк і акурат парк такого пачуццёвага часу. Ён свабоднай планіроўкі і я ведаю яго толькі па карцінках, па плану, па схемах з літаратуры і па акварэлях 19 стагоддзя. Мне падабаецца проста нашы паўночныя краявіды і паўночны характар. Ён асабліва яшчэ дадае такой драматычнасці праз цемнахвойныя елкі, праз азёры вось гэты разлеглыя, хаця ў Бельмонтах сам парк не каля возера, аднак гэта такі рэгіён менавіта азёрны край. І гэта вялікі парк, там больш за 60 гектар тэрыторыі, і акурат хочацца ў ім згубіцца, хадзіць па гэтых зарасцях і паўяўляць, што там раней, можа таксама паяўляць сабе нейкія гісторыі і паслухаць сабе, якія пачуцці ён выклікае. Трэці парк — гэта мой асабісты любімы парк, гэта парк каля замка ў Любчы. Любчанскі замак вельмі вядомы, і парк, канешне, амаль невядомы. Ён, в прынцыпе, вельмі сціплы парк, каб быць вядомым ён.
невялікі зусім, всего 4 гектары. Створаны ён быў у час, калі на тэрыторыі замка быў збудаваны палац, і як частка сядзібы 19 стагоддзя эклектычнай быў закладзены рэгулярны парк. Ён зараз захаваўся такімі планіровачна, то бок захаваліся сетка алей, а паміж алеямі там новыя пасадкі, і мы пакуль невядома, што там было паміж гэтымі алеямі. Аднак вось акурат, калі я ўзгадвала пра выпадкова знойдзеныя выявы, памятаеце, гэта акурат было пра выявы Любчы. І фотаздымкі клумбы круглай у партэры парка і лесвіцы драўлянай, якая ішла з замчышча праз роў і пасля зноў падымалася на ўзровень партэру. Драўляная прыгожая лесвіца. Было проста неверагодная знаходка, і гэта акурат тычылася гэтага месца. Чаму для мяне гэта топ? Таму што менавіта ў Любчанскім замку я успрыняла агулам рэстаўрацыю, і калі прыехала туды на валанцёрскі летнік па аднаўленню замка. Была я там ужо пасля гэтага не раз, і гэтае месца зрабілася важным месцам у маім жыцці. І займае месца ў маім сэрцы і памяці, і таму для мяне гэта мой асабісты топ. Таксама там вельмі прыгожы краявід. Замак размешчаны на беразе Нёмана, і з высокай кропкі на замчышчы вельмі прыгожы від на Нёман. Яшчэ Любчанскі парк адметны тым, што там расце самы стары у Беларусі арэх шэры. Гэта па дадзеных Анатолія Тарасавіча Федрука. Батанічная высокая вартасць гэтага месца, і цікава менавіта з таго пункту гледжання, што вось там гэтае дрэва дажыла да такога веку. Яна, хацеў бы вам задаць апошняе пытанне. Мы калі размаўлялі, вы сказалі, што для вас гэта ўся справа, яна не з'яўляецца так прафесійнай, бо вы ствараеце ландшафтны дызайны, і вы так сказалі, што, на жаль, не рэстаўруеце. Вось мяне пытанне да гэтага, на жаль. Вам хацелось бы адрэстаўраваць нейкі парк? Конечно. У сэнсе не адной, таму што это праца цэлай каманды навукоўцаў і калег і праекціроўшчыкаў. Аднак гэта вельмі цікавая праца, і яна спалучае ў сабе тыя заняткі, якія мне прыносяць радасць і адчуванне таго, што я раблю нешта патрэбнае і важнае. Гэта, па-першае, даследаванне гісторыі, яе, так скажам, такім чынам, што ты яе даследуеш, гэта клопат пра яе, таму што ты выкапваеш нейкія крыніцы, якія там дзесьці глыбока ў архівах, і выносіш іх на свет, выносячы гэтыя звесткі і робячы іх больш даступнымі. І таксама гэта клопат пра спадчыну маёй краіны. Як я казала, я лічу, што наша краіна вельмі недалюбленая. Я думаю, што любоў пачынаецца з глядзення, калі ты проста спачатку спакойна, без нейкіх думак, суджэнняў глядзіш, вывучаеш, назіраеш, і ты пасля ў нейкі момант пачынаеш бачыць адметнасць, важнасць, каштоўнасць. І вось гэта я таксама адчуваю, калі займаюся даследаваннем. Таксама гэта проста такі дзіцячая цікаўнасць, калі ты прыходзіш, гэта вельмі вялікае задавальненне, калі ты прыходзіш у парк, на месца, і ты знаходзіш нешта. Это вось такое адчуванне такого нейкай, нібыта ты там раскрываеш таямніцу, пэўна. Напрыклад, там знаходзіш нейкія падмуркі збудавання, якое не пазначана на схемах даследчыкаў, а ты гэта знайшла. Это ж круто. Это вельмі цікава. А спрацавала некая профдефармацыя, мабыць, што бачыце гэтыя падмуркі і ўжо ўяўляеце, што вось тут бы можна было б гэта стварыць, і тут будзе сцежка сюды падходзіць. Конечно. Тут трэба сюды стрымліваць навуковай працы. Яна на тое навуковая, што яна найперш грунтуецца на фактах, і спачатку трэба ўсё як след даследаваць, што гэта за падмуркі, што там было, знайсці пацверджанні сваім гіпотэзам, што там было. І пасля ўжо, калі ты накопліваеш неаспрэчныя сведчанні, пацверджанні, што ўсё, тады можаш смела рабіць, можаш смела сцвярджаць, што вось ты знайшоў гэта вось мы там аднаўляем,
альбо там пераробліваем у нешта. Аднак акрамя гэтага рэстаўрацыя, вось менавіта сучасная рэстаўрацыя кіна ёсць, вось якая грунтуецца на вартасцях, яна дае нашмат больш прасторы для творчасці, для такой творчага пераасэнсавання. І мне падабаецца менавіта такая рэстаўрацыя, калі ты адбіраеш з мінулага тое, што табе патрэбна, не ўсё запар, але тое, што каштоўна сапраўды. Ну, што праверана часам, што яно сапраўды вартае, што яно патрэбна, што яно нясе дабро. Ну, для мяне варта это тое, што нясе дабро. І такім чынам ты як-то працягваеш гісторыю, але не ўсю, але толькі тую, што варта працягваць. Такая вось справа у нас з паркамі. Падзеліцеся сваімі думкамі, наколькі лічыце паркі даследаванымі і ці шмат вы ведаеце ўвогуле пра іх. А яшчэ напішыце свой топ сядзібных паркаў і, магчыма, хтосьці для сябе адкрые новыя кропкі на мапе. Дзякуй, што слухалі гэты выпуск да канца. Дзякуй усім тым, хто падтрымлівае праект Вандра. Шануйце спадчыну, распавядайце пра яе. Ну і, канешне, вандруем!